Ты думаешь, ты один? Помыляешься. Унутры цябе жывуць рабы. Мільярды нявольнікаў, якіх твои продкі захапілі 1,5 мільярда гадоў таму. Гэта здарылася ў акіяне старажытнай зямлі. Уявіце маштаб. Нашыя каморкі, клеткі, велізарныя, а бактэрыі зусім малюсенькія. Гэта як параўноўваць аўтобус і котку. І вось аднойчы вялікі аўтобус праглынуў маленькую котку, але не ператравіў яе. Замест смерці маленькая бактэрыя засталася жыць унутры і стала энергетычнай станцыяй. Мы называем іх мітахондры. Яны выпрацоўваюць АТФ, галоўную энергетычную валюту, дзякуючы якой вы цяпер можаце глядзець гэтае відэа і скроліць стужку. Доказы? Калі ласка, мітахондры маюць сваю уласную кольцавую ДНК, дакладна такую ж, як у бактэрый. Яны нават дзеляцца ўнутры нас самастойна, незалежна ад ядра каморкі. Дарэчы, у раслін тая самая гісторыя з хларапластамі. Зялёныя рабы, што могуць выкарыстоўваць энергію сонца. Ось так, біялогія — гэта жахлівая навука. Гэта называецца эндасімбіёз. Мы ўсе гэта гіганцкія інтэрнаты для старажытных бактэрый. І без іх нас проста б не існавала. Дзякуй вам, маленькія нявольнікі. А больш цікавага пра будову нашых каморак даведайцеся з відэа на канале Smash.